Изначально я думал, меня везут на расстрел. Мы с Бабарикой, когда встретились, и он сказал, что его забирали, и он думал, что его везут на расстрел. Я думаю, что они проделали это и проделают до сих пор с многими людьми, чтобы сделать тебя послушным и сговорчивым. Турма Валадарскага адразу шакуе, літаральна з першых крокаў. Бо знешне гэта сумесь такой савецкасці і пачатку 19 стагоддзя, нават часу, калі яшчэ на Беларусі чыгункі не было. Это все месть. Месть лидера, месть Лукашенко за тот страх, который он пережил, за то, что народ оказывается совсем другой, не тот, который он себе представлял. С одной стороны, уже генетический страх у народа, а с другой стороны, у какой-то части людей, которые оказываются на месте палачей, есть изощренные способы, которые тоже генетически передаются. Гэта архіпеляг Белах, новы падкаст Радыё Свабода пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вамі Ганна Соусь. У 7 частках мы пройдзем праз все кругі пекла карнай сістэмы рэжыму Лукашэнкі. Затрымання, суткі следства, хатні арышт, хімію, этапы, калонію, турму і жыццё пад наглядам па вызваленні. У гэтым нам дапамогуць былыя палітзняволеныя, былыя сілавікі, праваабаронцы, а таксама нобелеўская лаўрэатка Святлана Алексіевіч. Гэтая частка прысвечаная найбольш вядомым следчым ізалятарам у Менску, так званым валадарцы і амерыканцы. Архіпелях Белах. Трэці круг пекла. Следчыя ізалятары валадарка і амерыканка. Рудая, такая зеленая фарба стенаў, советская кафельная плитка, старые ржавые напольные унитазы, брудные матрасы, прогнутые металлічныя нары. А побач з гэтым всім вежы турэмнага замку 19 стагоддзя, але вежы такі паўразваленыя, цэгла вывальваецца са сценаў, тынкоўка абвальваецца, двор забрукаваны з круглым камнем, зарос травой. Але табе адразу даюць зразумець, што тут не музей, што ты не наведнік, а арыштант. Журналіста «Свабода» Олега Груздзіловіча арыштавалі ў 2021 годзе, асудзілі на 1,5 года зняволення. Ён выйшаў на волю ў верасні 2022. Больш за 3 месяцы палітвязень правёў на валадарцы. Зварот на ты, распрананне дагала, рукі за спіной, каманды вельмі жорсткія, стаўленне ахоўнікаў розныя, ад нейтральнага да натуральных здзекаў. І нават б'юць па нагах, калі стаіш на расцяжцы, это зробяць звычайна правяраючыя, якія врываюцца ў камеры ў любы момант з такімі ператрусамі. Валадарка, Пішчалаўскі замак ці Менскі турэмны замак, следчы ізалятар галоўнага ўправлення ўнутраных справаў Менгарвыканкаму нумар 1 по адрасе Менск, вуліца Валадарскага, 2. Когда меня первый раз вывели из камер распределения и ввели в камеру уже основную на Володарского, и ты проходишь через внутренний дворик, затем ты проходишь через подвалы именно Пищаловского замка с этими сводами каменными, и видишь это все изнутри. Ты видишь изнутри этот замок, мимо которого ты сотни, а может быть и тысячи раз проезжал мимо на машине или прогуливался в Минске со своими друзьями, а сейчас ты оказался внутри. Так успамінае свае першыя ўражанні ад валадаркі былы палітвязень, былы адвакат Марыі Калеснікавай Ілля Салей. Больш дэталёва пра тое, як выглядае турма знутры, расказвае Олег Груздзіловіч. Есть такі корпус, які завецца Шанхаем, ён унізе, і бывае, што калі чалавека вядуць на калідоры, так званыя, то есть на такія допыты, на сустрэчы, ён праходзіць праз гэты Шанхай і бачыць, што там у камерах увогуле какія нечалавечыя умовы. Вот я праз вакенца бачыў чалавека з вельмі бледным, такім блеклым жоўтым тварам, які дыхаў у гэта вакенца, відаць, яму было дрэнна, і яму далі магчымасць падышаць. І я праз вакенца убачыў, што там трохпавярховыя нары, ёсць камеры палепшыя, напрыклад, там, дзе я быў, у так званым жаночым корпусе, там крыху лепш, некалькі метраў ёсць вольных, але ўсё роўна гэта ўсё ж такі вязніца. У нас, напрыклад, фактычна не было акна. У нас акно было звонку забіта металічным шчытом, і ў ім было пару дзірачак, праз якое пранікала святло.
Нідзе у турмах, дзе я пабывала, раней был на Акрэсціна, у Барановічах, нідзе я не бачу такіх дрэнных прагулачных дворыкаў, як на Валадарцы. Там есть дворыкі літаральна 5-6 квадратных метраў. І калі туды заганяюць за сваю камеру, от нас было 8 чалавек, то нам просто не было як размінуцца ў такім дворыку. Мы просто стаялі, пераміналіся з нагі на нагу, а яшчэ это было увесну пасля снегападу, вся падлога была ў лужыне, то бок мы стаялі фактычна па шыкалатку ў вадзе. Валадарка турма ўжо амаль 200 гадоў. За яе кратамі пабывалі Якуб Колас, Вінцэнт Дунін-Марцынкевіч, практычна все беларускія палітвязні. Тут стралялі ў патыліцу энкавэдзісты ў 1937 годзе. Ад 1953 году Валадарка з'яўляецца адзінай установай у Беларусі, дзе выконваюць смяротнае пакаранне. Всяго з 1991 году у СІЗА номер 1 расстралялі каля 400 чалавек. Осужденные к смертной казни выводятся из камеры, руки их связываются в положении сзади, их доставляют в место исполнения приговора. Олег Алкаев былы начальник СІЗА номер 1. Гэта фрагмент з ягонага апошняга інтэрв'ю «Свабодзе» у траўні 2022 году. В месте исполнения приговора находится, опять же, руководитель, это я, представитель органов внутренних дел и главная фигура в этом процессе прокурор, ну еще врач. В помещении, обычное помещение, не совсем обычно, конечно, человек не знал, но это было помещение, там стол, стулья, все было. Затем, когда объявляли, что ходатайство о помиловании отклонено, я подавал команду конвою, ему объявляли, что сейчас его увезут в другое место, где, значит, ему будет приведен приговор исполнения. Он понимал, что это будет еще не сейчас, его действительно куда-то увезут. После чего его завязывали глаза, заводили в соседнее помещение, где через 10-15 секунд звучал выстрел. Все. То есть он еще думал, что его куда-то повезут, поедет. Для них каждый час или каждые полчаса – это очень большой срок. То есть, по сути дела, казнь производилась внезапно. После заводили следующего, он не видел, что там уже один расстрелянный, он там лежал упакованный в мешок, значит, заводили следующего. И так вот всех, кто был на этот день определен к казни, были расстреляны и находились в помещении, куда затем подъезжала машина, забирали трупы и везли к месту захоронения. Олег Алкаев – адзіны высокапастаўлены прадстаўнік пенітэнцыярнай сістэмы Беларусі, які публічна выступіў супраць рэжыму. Ён быў ключавым сведкам у справе зніклых палітыкаў. Олега Алкаева не стала ў верасні 2022 году. Засталіся яго кніга «Расстрельны пісталет», паказанні ў справе зніклых, дадзеныя нямецкай паліцыі і шэраг інтэрв'ю, з якіх можна зразумець, як пабудаваная пенітэнцыярная і сілавая сістэма Беларусі. Пасля Алкаева адным з начальнікаў Валадаркі быў Вікенцій Варыкаш. У 2018 годзе яго замяніў Андрэй Цэдрык. Адна з уведзеных пры ім зменаў у 2021 годзе сваякі вязняў больш не могуць аформіць для сваіх родных падпіску на друкаваныя выданні. МУС выключыла гэты пункт з правілаў унутранага распарадку. Пра Андрэя Цэдрыка ўспамінае былая палітзняволеная Ганна Вішняк, былая валянтэрка тэлеграм-каналу «Водителя 97%», якая адбыла тэрмін 2,5 гады зняволення. Встречались лично. Когда я его увидела первый раз, он достаточно молодо выглядит. Он намного моложе всех своих поплечников, товарищей. Кто там самый главный злыдень, это, наверное, даже не Цедрик. Цедрик просто бумажки подписывает, которые ему подают. Сам он вообще мало что, мне кажется, решает и мало что соображает. Там есть такой Денисик, фамилия, имя уже сейчас точно не помню. Он достаточно таких взглядов, ну, скажем так, это копия Лукашенко. То есть человек, который умеет быть и хитрым, и льстивым. Почти год я на Валадарке провела. Там было очень тесно, грязно, холодно всегда. Например, я находилась в одной из камер, где была лужа по щиколотку, плюс плесень, на потолке плесень, на стенах где-то в углах. Былая палітзняволеная апісвае камеры, у якіх яна сядзела на Валадарцы.
На Володарке практически это соседние камеры были. Вот камеры 8.3, 7.6 и потом уже после 7.6, 7.4 и 7.5. Ну вот 7.4 там лужа по щиколотку. Я там пересеклась с Ольгой Колосковской в 7.4, но ее потом увезли с кровотечением открытым нас, я помню. Мы стали на защиту Ольги все, и по итогу им пришлось на носилках Ольгу выносить из камеры. Но нас в наказание вывели среди вот поздно вечером, ночью во двор в пижамах под дождик. При этом за то, что мы каждая обняли Олю и крикнули «Живее Беларусь!», каждого фамилии пометили, записали, потом написали рапорта. Звычайна пасля пекла на Акрэсці следчы ізалятар Наваладарскага здаецца вязням все ж больш мягкай вязніцай. Але ж вязніцай. Аднойчы я ў СІЗА развітвалася з жыццём. Я думала, што паміраю, мне ніхто не дапаможа з медыкаў. Памятаю, як я ляжала, плакала і ў думках развітвалася з блізкімі. Вольга Гарбунова была палізняволеная раней кіраўніца шэлтару для ахвяраў хатняго гвалту Радзіслава, цяпер прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы. Гарбунову затрымалі ў лістападзе 2021 году і да суду змясцілі ў СІЗА нумар 1 на вуліцы Валадарскага ў Менску. Я не ведаю, як гэта апынуцца ў іх у закладніцах на гады. Каб спалохацца за сваё жыццё, мне хапіла некалькі месяцаў хворых нырак ад холаду на Акрэсціна, 2 ковідаў, выкашлівання лёгкіх, пару прыступаў страўніка, парушаных гармонаў, запалення суставаў і анальных крывацёкаў ад нерухомасці, зніжанага зроку, поўнага роту крыві пасля некалькіх тыдняў, адсутнасці зубной шчоткі, усякіх іншых дробязяў. Калі я не магла дыхаць і задыхалася, медык хацеў слухаць мае лёгкія праз кармушку. На хвіліначку маёй сяброцы менавіта так, праз кармушку, праводзілі агляд кутняй кішкі. Не ў СІЗА. Ён проста ёй сказаў: «Станьце спіной да дзвярэй і нахіліцеся». Ды нічога страшнага, проста зэшка ебнулася са шконкі. Альбо «Здохні толькі не на маёй змене». Гэта цытаты ад медыка ў СІЗА. А 2 палітвязняў, якія спрабавалі скончыць жыццё самагубствам у карцэрах, я чула, спачатку пабілі нагамі, а потым адвялі ў медычны блок. Толькі такі парадак аказання медычнай дапамогі ў СІЗА ды калоніях. Іншых гісторыяў я не чула і не бачыла. У сакавіку 2023 году сябра асноўнага складу каардынацыйнай рады, спецыялістка ў этыкеце Аксана Зарэцкая пасля абвяшчэння прысуду 1,5 гады калоніі страціла прытомнасць у камеры Наваладарскага. Выклікалі хуткую, якая адвезла яе ў Менскі шпіталь хуткай дапамогі. Паведамлялася, што як мінімум 3 дні Аксана Зарэцкая правяла ў коме. Праз нейкі час яе вярнулі на Валадарку. Сітуацыю каментуе былы турэмны лекар Васіль Завадскі. Стала дрэнна чалавеку, а гэта можа быць усюды, і ў следчым ізалятары, у калоніі, на волі, дзе, і калі проста няма лекара, хуткую дапамогу выклікаць, а хто гэта будзе вырашаць? Зноў жа адна справа пабачыў медык і сказаў, што трэба хуткая дапамога. Нескладана сабе ўявіць, што нехта адмовіцца гэта зрабіць, выклікаць хуткую дапамогу. А калі прыйшоў проста кантралёр, нейкі дзяжурны, пройдзе можа. Гэта зусім іншая гісторыя, кажуць. То бок, вельмі розныя бываюць сітуацыі. Увогуле, калі чалавеку дрэнна і гэта бачыць медык, я думаю, што меры будуць прынятыя, якія. Васіль Завадскі былы турэмны лекар, які зведаў турэмную медыцыну з абодвух бакоў. 25 гадоў працаваў у пенітэнцыярнай сістэме. Кіраваў рэспубліканскім агульнасаматычным турэмным шпіталём у 1997-98 годах. Быў кіраўніком медслужбы дэпартаменту выканання пакаранняў МУС з 1998 да 2010 году. Потым былі 9 месяцаў у СІЗА КДБ і прысуд 2,5 гады турэмнага зняволення праз абвінавачанне ў перавышэнні паўнамоцтваў. Ёсць установы, дзе кругласутачна ёсць медыкі. Там урачы ці не ўрачы, але фельчары могуць кругласутачнае дзяжурства. І гэта адна сітуацыя. Ёсць шэраг устаноў, дзе немагчыма з-за таго, што штаты невялікія, немагчыма так забяспечыць кругласутачна. Там іншая арганізацыя медычнай дапамогі. Ёсць трэці важны, вельмі істотны аспект, той, што некамплект штатаў. Мы ведаем, што адбываецца ў грамадзянскай так званай медыцыне, які зараз некамплект штатаў.
свой час яшчэ там у 19-20 годзе рабілі запады ў дэпартамент выканання пакаранняў з просьбай напісаць нам, паведаміць, як абстаіць сітуацыя з укамплектаваннем штату медычных работнікаў. Дык тады яшчэ адмовіліся нам адказваць, паслаўшыся, што гэта інфармацыя для службовага карыстання. А ўжо тады мы ведалі, напрыклад, што такой вялікай калоніі, як 14 на Асадах, там быў такі перыяд, калі ўвогуле адзін чалавек, адзін лекар быў толькі, нам паведамлялі. І былі сур'ёзныя праблемы ўжо хаця б толькі з-за гэтага. Не думаю, што зараз сітуацыя палепшылася. Размову з былым турэмным лекарам Васілём Завадскім мы працягнем у наступных частках падкасту. А зараз вяртаемся да расповеду пра Валадарку і яе вязняў, пра якіх успамінае былая палітзняволеная Валерыя Чарнаморцева. Што датычыць Валадаркі, все 2,5 месяцы, сапраўды, я знаходзілася ў камеры 8-3, якая ў будучым музеі Валадаркі будзе насіць імя, безумоўна, Марфы Рабковай, таму што у гэтай камеры яна фактычна амаль 2 гады праседзела. Адразу, як, так бы мовіць, мы заехалі. Мы ехалі з хлопцамі з лайтсаундам в автозаку. Калі нас выгрузілі, мы так іх павіталі. Адстойніку мне пашанцавала, так званы адстойнік, это камера, якую тебе закидываюць у першыя суткі, пэўныя працэдуры там робяць па афармленні, бяруць у тебя кроў на ВІЧ, прапаноўваюць, ну вот мне, на жаль, не прапанавалі, але звычайна прапаноўваюць душ схадзіць адразу пасля акрэсціна, што вельмі важна, вот мне чамусьці забылі. Калі я прасілася ў прыбіральню, вот мяне вадзілі ў другі адстойнік, там была, напрыклад, Марына Золатова. І Марыну Золатову я бачыла вот яшчэ некалькі разоў. На так званых кабінетах там сустракаліся, калі вадзілі да следчага альбо да адваката. Ну і таксама калі ўжо в суд, Марына Золатова і Людмила Чэкіна акурат у іх быў суд, і таксама мы бачылі. І вот менавіта в апошні дзень Алеся Бяляцкая, калі выводзілі на суд, таксама пабачыла, таму што ён сядзіць у камеры 9-0, двухмясцовай камеры, якая фактычна прымыкае да жаночага крыла. Ну і пабачыла. Нават ён мяне пазнаў. Бачыла Паўла Белавуса ізноў-такі на кабінетах. Эдуарда Бабарыку бачыла. Вот Эдуард выглядае так даволі накачана, скажем так. Ён бачна, што чалавек імкнецца выжыць. Калі людзі імкнуцца выжыць там, яны стараюцца максімальна рабіць нейкія практыкаванні, хадзіць на прагулкі, таму што некаторыя крымінальнікі спрабуюць ад гэтых прагулак нейкім чынам адкасіць. А там такая ситуация, альбо вся камера выводится на прогулки, альбо вся камера застаецца. У нас камера ходила на прогулки, потому что Маша казала, что, ну, пробачьте, дзяўчаты, але я без прогулок, без свежего паветра не выживу. Я гутарыла з Валерыяй Чарнаморцевай у сакавіку 2023 году, неўзабаве пасля яе вызвалення. На той момант Алесь Бяляцкі, Эдуард Бабарыка ды іншыя палізняволеныя, якіх згадвае Валерыя, яшчэ знаходзіліся за кратамі следчага ізалятара на вуліцы Валадарскага ў Менску. Вядомыя факты катаванняў у Валадарцы. Паводле інфармацыі праваабаронцаў арбарыста Сцяпана Латыпава, у СІЗА нумар 1 падоўгу катавалі ў так званай прэс-хаце. Прэс-хатай называюць наўмысна створаныя адміністрацыі следчага ізалятара невыносныя ўмовы, калі сукамернікі, якія супрацоўнічаюць з ёй, выбіваюць прызнальныя паказанні. Былыя зняволеныя паведамілі праваабаронцам вясны, што ў СІЗА нумар 1 прэс-хатай называюць камеру нумар 98. Пасля катавання ў прэс-хаце на судзе Сцяпан Латыпаў спрабаваў здзейсніць суіцыд, уваткнуўшы востры прадмет у горла. Латыпава затрымалі ў верасні 2020 году каля муралу з дыджэямі перамен за тое, што ён прасіў незнаёмцаў, якія хацелі знішчыць малюнак, прадставіцца. Сцяпану далі 8,5 гадоў калоніі. Былы супрацоўнік Губазік, прадстаўнік ініцыятывы былых сілавікоў «Байпол» Александр Азараў расказвае, як супрацоўнікі Губазік вядуць следства на Валадарскага. Оперативники ГУБОПИКа, они собирают материал для возбуждения уголовного дела и передают их в следствие. Опер в ГУБОПИКе делает обыска, изымает документы, может задерживать людей, привозить на допрос, обзванивать людей и вызывать их на допрос. Также сотрудник ГУБОПИКа доводит до следователя пожелание ГУБОПИКа, что нужно сделать с этим человеком, какое предъявить ему обвинение, сколько человек должен получить лет лишения свободы, но это уже доводится позже до судьи и до прокурора.
Сейчас ГУБОПИК запугал все структуры, и они, и те же следователи, и прокуроры, и судьи уже, они выполняют указания фактически ГУБОПИКа. То есть там даже на протоколах ставятся пометки. ГУБОПИК своей рукой пишет пометки, сколько человеку нужно дать. Ну, если не уголовное дело, то суток, какой штраф, либо к какому наказанию его приговорить. Паводле Азарова асаблівая роля тут у наместника начальника губазику Михаила Бедункевича. Бедункевич считается как бы связующим звеном между Володаркой и ГУБОПИКом. В руководстве СИЗО-1 находятся те люди, которые учились в Академии МВД с Бедункевичем, с кем он поддерживает дружеские отношения. И он всегда позиционировал себя как решатель вопросов по СИЗО-1. Он туда ходил даже чаще обычных оперов. Бедункевичу нравилось сломать людей и заставлять их писать явки с повинной. Когда Бедункевич сломает человека, говорил оперу по своему подчиненному, теперь может и ходить. То есть вот это его такое хобби, хотя он как начальник не должен этим заниматься. Былы палітвязень, журналіст «Свабода» Олег Груздзіловіч сведчыць пра сістэму запалохвання і помсты, якая існуе на Валадарцы. У нас у камеры быў палітычны былы сілавік. І ён адразу, як з'явіўся, папярэдзіў, што яго абавязкова змесцяць у карцер. Так адбылося. Але напярэдадні мы даведаліся, што ён моцна захварэў, у яго абвастрылася хранічная хвароба, яму давалі лекі, яму фактычна патрэбна было спецыяльнае абыходжанне. Его все-таки кинули в карцер. А чему? Начальник доведался, что он был силовик, и так ему сказал, что ты будешь у меня сидеть весь час в карцере. Его забрали, мы больше его не бачили. Якую лінію паводзінаў варта выбраць вязню Валадаркі, каб па магчымасці захаваць здароўе ў СІЗА? Парады праваабаронцы вясны Наталлі Сацункевіч. Зараз на Валадарцы і ў іншых СІЗА Беларусі у кожнай камеры ёсць палітычныя зняволеныя. І, звычайна, людзі адразу пазнаюць адзін аднаго і разумеюць сітуацыю. Пры гэтым варта, канешне, менш казаць і больш слухаць, вельмі акуратна ставіцца да выбару людзей, з якімі ты камунікуеш. У камеры, звычайна, не прынята казаць пра сваю крымінальную справу. І, канешне, не варта казаць дэталі, не варта казаць меркаванні пра іншых людзей, бо вельмі распаўсюджаная практыка, калі ў камерах ёсць людзі, якія даносяць інфармацыю да адміністрацыі следства. Вельмі важна захаваць сваё здароўе, добра харчавацца, прасіць, каб перадавалі перадачы з прадуктамі, калі ёсць магчымасць, то і вітаміны і медычныя перадачы, дамагацца лекавання і агляду дактароў, калі гэта патрэбна вам па стану здароўя, рабіць фізічнае практыкаванне, заўсёды выходзіць, калі ёсць магчымасць на прагулку, нават калі падаецца, што сёння вельмі не хочацца, але трэба ісці ўсё роўна. Захоўваць свой маральны дух, падтрымліваць сябе псіхалагічна. І у кожнага чалавека для гэтага свае сродкі. Калі ты ўжо ў СІЗА, то падрыхтавацца да чагосьці вельмі складана. Але калі ёсць магчымасць, то вязню звонка варта перадаць у СІЗА інфармацыю. Напрыклад, кнігі пра тое, як рабіць фізічнае практыкаванне ў абмежаваных умовах. Падтрымліваць вязня як мага больш, казаць то, што яго любяць і чакаюць на волі, памятаюць заўсёды. Неўзабаве Валадарка перастане быць турмой. Цяпер вязняў паступова пераводзяць у новы следчы ізалятар у Калядзічах. Будаўніцтва шпіталя і СІЗА для зняволеных пачалося ў Калядзічах яшчэ ў 2010 годзе. Яго адкрыццё пераносілася неаднаразова, але мяркуецца, што пасля канчатковага пераезду Валадаркі ў Калядзічы Пішчалаўскі замак, у якім размяшчаецца цяперашні менскі следчы ізалятар, аддадуць гораду. Чакаецца, што пасля гэты гістарычны аб'ект адрэстаўруюць. Гэта «Архіпеляг Белах», новы падкаст «Радыё Свабода» пра тое, як Беларусь паступова ператвараюць у турму. З вамі Ганна Соус. Мы раскажам, як пабудаваны архіпеляг Белах знутры, на чым ён трымаецца, якія людзі там працуюць, на чый загад катуюць і даводзяць да смерці палітвязняў. У падкасце вы пачуеце парады былых палітвязняў, былых сілавікоў і праваабаронцаў, як прайсці архіпеляг Белах з найменшымі стратамі для псіхічнага і фізычнага здароўя.
На пачатак лютага 2024 году праваабаронцы вясны зафіксавалі каля 55 тысяч выпадкаў рэпрэсій з пачатку выбарчай кампаніі 2020 году. За гэты перыяд не менш за 4500 чалавек асудзілі паводле крымінальных справаў. Блізу 1500 чалавек з гэтага спісу палітычныя зняволеныя. Фактычная колькасць палітвязняў можа быць большай. Паводле ацэнак ПАРЭ, ад 200 до 500 тысяч беларусаў былі вымушаныя пакінуць краіну ў выніку палітычных рэпрэсій пасля прэзідэнцкіх выбараў 9 жніўня 2020 году. На свабодзе пасля адбыцця тэрміну ці пасля ўцёкаў каля 1400 былых палітвязняў. Паводле колькасці палітвязняў на колькасць насельніцтва Беларусь цяпер апярэджвае Іран і Венесуэлу. Ад валадаркі пераходзім да іншага ўвасаблення пекла, якім стаў для палітвязняў следчы ізалятар КДБ ў Менску, так званая амерыканка. Праз яе прайшлі многія беларускія палітвязні, у тым ліку былыя кандыдаты на прэзідэнта. СІЗА дэталёва апісалі ў сваіх турэмных успамінах Александр Фядута, Анатоль Лябедзька, Андрэй Саднікаў, Ірына Халіп ды іншыя палітвязні. Следчы ізалятар размешчаны ва ўнутраным двары будынку КДБ Беларусі па адрасе Менск, праспект Незалежнасці, 17. Дзейнічае з 1920-х гадоў. У амерыканцы трымаюць людзей, чые справы вядуць следчыя КДБ і чыя дзейнасць паводле афіцыйнай фармулёўкі пагражае нацыянальнай бяспецы Беларусі. Назву амерыканка будынак следчага ізалятара атрымаў за тое, што пабудаваны ён на амерыканскі ўзор. Усе камеры размяшчаюцца па коле, іх дзверы выходзяць у адзіны замкнуты калідор-галерэю. Вязніца КДБ уяўляе сабой круглы двухпавярховы будынак. На паўпадвальным паверсе знаходзяцца некалькі кабінетаў для допытаў, першы паверх душавы пакой, кухня, дапаможныя памяшканні, другі паверх камеры. Адна камера абсталяваная пад карцар, 2-3 камеры для жанчын. Імя начальніка СІЗА на адпаведных сайтах КДБ не пазначана. Юрыст перадвыбарчага штабу Віктара Бабарыкі, адвакат Марыі Калеснікавай Ілля Салей правёў у амерыканцы всяго одну ноч пасля сустрэчы Лукашэнкі з палітвязнямі ў кастрычніку 2020 году. Американка, конечно, очень отличается от Володарки и атмосферой, где она более строгая, и архитектурой, и вообще в целом каким-то восприятием. В американке намного жестче соблюдаются все регламенты. В американке конвоир с тобой никогда не перекинется ни одним словом. Очень маленькие камеры, без бытовых удобств, то есть буквально в нескольких только камерах даже есть унитаз, а так людей водят в туалет утром и вечером, и на этом все заканчивается. Все эти переходы, камеры, расположенные по кругу. То есть очень похожа эта тюрьма на те тюрьмы, которые мы видим в американских фильмах. Пра следчы ізалятар КДБ расказвае яшчэ адзін удзельнік той сустрэчы, былы палітвязень, прадусер ды паліттэхнолог Віталь Шкляраў. 2 дня пребывания в американке, с одной стороны, это шпагат от эмоционального «окей, это мои последние, может быть, часы жизни», до безумного пребывания в самой американке, в этой шайбе, и встречи с дедом, и всем тем, что случилось после, поездка со всеми ребятами в баню и возможность со всеми поговорить. Это за 2 дня прожитых, наверное, несколько лет эмоционально. Вот, я был в 12-й, в 9-й камере, по-моему, был Бабарик как раз. Как бы вы находитесь на 2-м этаже, то есть первый этаж, когда вы входите в тюрьму, это цокольный. На 1-м этаже, что еще очень примечательно, что сильно врезается в память надолго, там есть одна комната, куда тебя завозят, но только в 2 случаях. Либо избивать, наверное, даже в одном, просто избивать. Она похожа очень на комнату в фильмах Кубрика для сумасшедших, изнутри обита толстыми такими темно-коричневыми матами, как в школе, как на уроках физкультуры, только они уже грязные, где-то потеки крови, где-то, Вас заводили? Да. Туда заводят, раздевают тебя наголо. В наручниках или без наручников. И в лучшем случае психологически пытают, в худшем случае бьют. Вот, и она без окон, без дверей, без углов, чтобы ты, наверное, падая, не мог разбиться. Там как бы есть ступеньки, но даже они все в этих матах сделаны. Саша, с которым я 2 дня сидел
в камере. Беззубого его дразнили. Там все 4 своих передних зуба я оставил, которых, как сказал, так и не смог найти на полу. Вот это американка. Американка очень тяжелая тюрьма. Ты заходишь в камеру, в этой камере 4 нар, и невероятно жарко, душно. В ней получаются такие огромные стены за счет геометрии и расширения. И они такие толстые. Я по памяти думаю, 1,5 метра. Они очень толстые. И только в самом углу, вверху, наверное, сантиметров 20 на 15 маленькое окошко, через которое просто тупо не проходит ни воздух, ничего. И в ней, в камере, это несмотря на то, что это был октябрь, было так душно и жарко. Понятно, как и везде в тюрьмах, горит постоянно свет. Невыносимая духота и отсутствие туалета. Ходят там, к сожалению, в ведро, все друг перед другом. У амерыканку прывезлі палітвязняў 10 кастрычніка 2020 году на сустрэчу з Лукашэнкам. Гэта былі былы прэтэндэнт на прэзідэнцтва Віктар Бабарыка, ягоны сын Эдуард, блогер Сергей Тихановскі, адзін з кіраўнікоў кампаніі «Пандадок» Дмітрий Рабцевич, сябра прэзідыума каардынацыйнай рады Лілія Уласава, былы топ-менеджер Белгазпромбанку Сергей Добралёт, уладальнік галерэі «Унескладовы» Александр Василевич, Кірыла Бадзей, які ўзначаліў Белгазпромбанк пасля адстаўкі Бабарыкі, паліттэхнолог Віталь Шкляраў, адвакат Максим Знак, адвакат Ілля Салей, бізнесовец і тагачасны сябра ініцыятыўнай групы Бабарыкі Юрый Васкрасенскі. Былы палітвязень Ілля Салей называе тую сустрэчу медийной кампанией. Это, безусловно, медийная кампания. То есть в тот момент действующей власти было необходимо показать, что они готовы разговаривать с оппозицией, разговаривать в их своеобразном понимании, потому что, безусловно, нормальным разговором и нормальным диалогом это назвать нельзя. Когда людей приводят на встречу, не предупреждая о ней, людей, содержащихся в СИЗО, у которых, извините, душ 1 раз в неделю, ни о каком полноценном нормальном разговоре речи идти не может. И второе, я все-таки считаю, что это был личный интерес Александра Лукашенко, который 26 лет думал, что он знает абсолютно всю оппозицию в стране, а здесь появились какие-то новые лица, о которых он никогда не знал и которых никогда не видел. И я думаю, что ему интересно было лично самому посмотреть на этих людей вживую. А вось як мотивацию Александра Лукашенко тлумачыць былы палітвязень Віталь Шкляраў. Я думаю, что Лукашенко на момент августа-сентября не понимал, что происходит. Человек с его образованием и жизненным опытом не может понять, что люди могут быть другие, что они поменялись, что время другое. Он параноидально искал предателей, зачинщиков, московский, американский след в этом всем. Искал, как же это так, как мне казалось, произошло, кто начал, почему. Он не мог на тот момент понять, что весь протест абсолютно был децентрализован и без лидерства. Он как-то обронил эту фразу, она мне резанула слух и запомнилась надолго, сказав, что как хорошо, что у вас ничего не получилось. Вы, говорит, дети, вы еще не понимаете, что такое политика, и вас бы россияне и Путин сожрали бы как ельцинских демократов. И в равной степени уходил он оттуда, как мне показалось, полной уверенности, что нас можно не бояться, что он контролирует ситуацию. Як вядуць следства супрацоўнікі КДБ? Пра 3 страшныя дні ў СІЗА КДБ ў Менску ў 2021 годзе расказала «Свабодзе» жанчына, чыё імя мы не называем дзеля яе бяспекі. Пока я 3 суток была в КГБ, давали сердечные капли. Они это комментируют тем, что, что на допросах очень волнуешься, чтобы не стало плохо. Так и назывались, там на них было написано «сердечные капли». Реально такие есть, но понять, что они туда могли добавить. Я сейчас, знаете, по своему состоянию я допускаю, что там они могли добавить все, что угодно. Наверное, психотропы. На каждом допросе я подписывала бумагу, что я усведомлена, что они не ведут ни аудио, ни видеозапись. Я давала подписку, что это все совершенно секретно, что я не буду разглашать вообще информацию никакую. Вот. И получается, меня выпускают в ночь с пятницы на субботу, и в воскресенье уже делают нарезку из этих вот допросов разных.
Вы не бачили камеры, что вас сдымали? Нет, не видела. Хотя я вот вокруг смотрела внимательно, я не видела. Вот люди, которые там сидят, это вот все невиновные люди. Они сидят ни за что. Не просто сидят. Им там созданы все условия для психологического и физического насилия. Честно сказать, не только я так думала, все вокруг так думали, что я уже не выйду оттуда. Што рабіць, калі КДБ схіляе да супрацы і выкарыстоўвае незаконныя метады допыту? Парады праваабаронцы Наталлі Сацункевіч. Досыць распаўсюджаная сітуацыя была раней, ёсць і зараз, калі схіляюць да супрацоўніцтва. Канешне, калі ёсць магчымасць адмовіцца, то добра. Варта адмаўляцца. Калі няма магчымасці адмовіцца, то можна і пагадзіцца. Шмат выпадкаў, калі вельмі знакамітыя медыйныя людзі пагаджаліся на такое супрацоўніцтва, і як потым гэта праблема вырашаецца, чалавек проста выходзіць і публічна аб'яўляе аб тым, што падпісаў пагадненне аб супрацы, і тады знікае сэнс гэтай супрацы з боку КДБ. Таксама варта памятаць пра тое, што звычайна ў беларускім і сусветным грамадстве няма працання гэтага факту, бо людзі разумеюць, што зараз, калі трапляеш да праваахоўных органаў Беларусі, то ты проста закладнік ці закладніца сітуацыі. А калі да цябе выкарыстоўваюць незаконныя метады допыту, то супрацьстаяць ім законнымі метадамі даволі складана, я б сказала, нават немагчыма. Нобелевская лаўрэатка Святлана Алексеевіч не бачыць вялікай розніцы паміж КДБ Беларусі часоў Лукашэнкі і адпаведнымі спецслужбамі сталінскіх гадоў. Вот когда я писала даже свою книгу «Время секонд-хенд», я очень много поездила по России, все эти практики шли оттуда, и меня очень поразило, как много людей говорят о Сталине, как много Сталина значит еще в этой жизни. Под Иркутском, где одни лагеря, вокруг это одни лагеря были, да, и люди страшные вещи рассказывали. И вот там в селах я спрашивала, за кого будете голосовать? Конечно, за Путина. Почему? Ну, только КДБ может навести порядок. А потом, после нашей революции, я это все вспомнила, потому что я видела, как быстро заработала сталинская машина. И это не только там наверху где-то, это даже снизу шло. Кто заставлял, например, когда силовики ворвались в дом, парня, которого они искали, не было, они стали делать обыск, а старую мать поставили на колени. Что это, да? Это мне сразу напоминает вот эти все. Или доносы какие стали. Вот если читать доносы, это 1 к 1 то, что было. Другое дело, что у нас нет Колымы, некуда ссылать. Я искала палачей, потому что меня всегда интересовало, но остаются жертвы. Куда палачи? Куда они исчезают? Я нашла старика одного. Он уже был такой, старый очень. Но все-таки он помнил это ощущение власти, оно от него не ушло, он помнил его. Мы так говорили, он, конечно, выпивал, а я сидела, слушала его, и я говорю ему, ну как человеком остаться, ведь такие страшные вещи вы творили. А он говорит, да какой человек? Ножку венского стула в задний проход, и нет человека, одна физика. И вот это спокойное, совершенно презрительное, очень все просто решается. Скажут нам фас, мы пойдем и сделаем. И вдруг я увидела, что все это возможно. Все это можно повторить. И повторят это с искусством, с собственной выдумкой. У следчых изолятарах можна правесці ад некалькіх месяцаў да некалькіх гадоў. Сын Віктара Бабарыкі Эдуард правёў на Валадарцы каля 1,5 года, практычна без следчых дзеянняў. Пасля СІЗА вязняў чакае працэс, які ўлады называюць судом, рашэнні ж яго ў большасці выпадкаў вызначаныя яшчэ да яго пачатку. Могуць прысудзіць гады турмы, а могуць прызначыць больш мяккія формы зняволення. Пра 4-й і 5-й кругі пекла ў 3-й частцы падкасту «Радыё Свабода. Архіпелях Белах». З вами была Ганна Соус.